Топ-5 падарункаў для музыкантаў да 10 рублёў. На першым месцы рэзінавыя бірулькі. Мініяцюра любімага інструмента – гэта тое, што спадабаецца любому чалавеку, незалежна ад узросту. Кожная такая бірулька каштуе 8 рублёў 40 копеек. Далей ідуць заціскі для нот у выглядзе скрыпічнага ключа ці 8-й ноткі. Яны адначасова выглядаюць вельмі ярка і нясуць карысную функцыю, дапамагаюць арганізаваць ноты ці іншыя дакументы, а каштуюць усяго 3 рублі 92 копейкі за штуку. На трэцім месцы размясціліся гліняныя свістулькі. За 9 рублёў 50 копеек вы атрымаеце музычнага парсючка, кароўку ці любога іншага звера з больш чым 1,5 десяткаў магчымых варыянтаў. Перад апошнім пунктам будуць упрыгожанні, пярсцёнкі, бранзалеты ці брошкі з музычнымі сімваламі і інструментамі. Да 10 рублёў у нашай краме ёсць цэлы шэраг варыянтаў. Ну а на пятым месцы друкаваная прадукцыя, матывацыйныя налепкі ад суполкі кніжны рысь па цане ў 2 рублі 40 копеек, альбо нататнік з аўтарскім дызайнам вокладкі ад віцебскай мастачкі Лізаветы Марцінчык за 8 рублёў 49 копеек. Выбірайце на свой густ і пакупайце падарункі ў інтэрнэт-краме «Музычная скарбонка».